Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, а у эфіры праграма Гендер-гэп і безумоўна галоўны чалавек гэтай праграмы у нас у студыі гендерная даследчыца Ірына Сідорская. Добрый дзень, спадарыня Ірына. Добрый дзень. Ну што, на жаль, вось мы тут апошнім часам сталі трошку радзей сустракацца, адпаведна неяк вот ёсць пэўныя праблемы з выбарам тэмаў, бо здаецца здараецца шмат чаго, але і часу паміж нашымі сустрэчамі праходзіць шмат, і таму можа штосьці застаецца і па-за ўвагай, але тым не менш будзем старацца займацца адукацыяй як наших гледачоў, слухачоў, так і вашего вось сувядоўца гэтай праграмы. Ну, так? Вучыцца же трэба ўсё жыццё, таму я таксама вучуся, гэта вельмі добра. О, бачыце, і я, оказывается, нечаму тут вучу спадарыню Ірыну. Безумоўна. Ладно, смех смехом. А я, ведаеце, што вот хацеў бы не папярэдзіў вас, але тут подкинул СММшчык наш такую тэмку, ну, по крайней меры, яму цікава, і кажа, было б цікава паслухаць меркаванне спадарыні Ірыны про поездку Лукашенко ў Манголію. Дакладней, про калі ён наведаваў музей Чингисхана, ён там на выхадзе размаўляў з міністркай культуры Манголіі. Вот. І ці ёсць, я не ведаю, наколькі вы сачылі за тым, што там адбывалася, там гэтая поездка. Увогуле, ёсць гендерны складнік у гэтай вось самой падзеі, у гэтай паездкі, і ці звярнулі вы прафесійным вокам на што-небудзь вось у гэтым сэнсе з гэтай паездкі? Дзякуй за пытанне. Ну, гендерны складнік ён усюды, і вось нават калі вы сказалі, што ёсць міністрка культуры Манголіі, з якой вось размаўляў Лукашенко, я адразу подумала, што зараз у Беларусі няма ніводнай міністркі. У нас была адна міністрка працы і сацыяльнага забяспечання, але зараз яна там пайшла ў Сенат, і на яе месца ніхто не прызначаны, і зараз у Беларусі няма ні адной жанчыны-міністра. Вось аб гэтым я адразу думаю. Па-другое, калі вось я як бы думаю над тым, як Лукашенко, значыць, вось яго візіт у Манголію, ну вось я адразу думаю, што вось мы лічым, што вось Манголія, ну там дзесьці такая вось забітая, занядбаная краіна, і мы там вось у цэнтры Еўропы і гэтак далей. А калі вось мы штосьці даведваемся, так мы бачым, што можа уже так і я скажу больш прыгожа, чым ёсць, але дэмакраты ў Манголіі зараз больш, чым у Беларусі. І гэта дакладна мы бачым. І свабоды слова, і свабоды прэсы. Безумоўна. І вось тыя нашы ўяўленні, што дзесьці там вось на ўсходзе, там усе такія адсталыя, там усе такія, нейкія там у сярэднявеччы жывуць. Гэта зусім не так. Там на самой справе больш свабоды слова, там ёсць жанчына-міністрка культуры, якая значна лепш, чым Лукашенко ведае гісторыю, і на самой справе яго словы выглядаюць вось у гэтым рэчышчы вельмі так недарэчна, і вось гэты гішпанскі стыд, вось які, мне здаецца, мы даволі часта за Лукашенко вось як бы у нас узнікае, вось у мяне таксама. А вось яшчэ раз галоўнае ўяўленне пра тое, што думаць, што вось там на ўсходзе краіны яны нейкія не такія цывілізаваныя, як вось мы, Беларусь, на жаль, зараз не прыходзіцца. Мне увогуле вельмі спадабалось, у двукосі, конечно, спадабалася, звярнуў увагу на сітуацыі, калі вось ён размаўляе з міністркай культуры, і размова пачынае адразу так павучаць: я як чалавек з вялікім вось досведам прэзідэнцкай працы хочу вас папярэдзіць, што вас тут чакаюць складаныя часы, таму што ва ўсім свеце, гэтыя вот яго распальцоўкі, сейчас я вам раскажу, адкуль тут рыхтуецца нападзенне на Манголію, і далей ідзе, таму што у вас же ж там такія багацці, не толькі каменны уголь, але яшчэ там і ценныя яшчэ штосьці, забыўся, што там яшчэ каштоўнае, але вот нешта ёсць. Она яму кажа:
у нас жанчыны тут вельмі разумныя і каштоўныя. Ну да, вот на вас даже если посмотреть, то есть адразу такое разуменне, что ён нават вот факта такого, что вот разумны розум, нейкі досвед і что жанчыны гэта складнік, вось гэта ўсё нават у галаву ему не прыходзіць. Ну мы ж не аднойчы гаворым, што ён такі вельмі несучасны чалавек, ён вельмі традыцыйны чалавек, і я думаю, што ён на самой справе думае тое, што ён гаворыць, але гэта яшчэ больш жудасна, бо вось яго сутнасць такая, ён вось не сучасны, ён чалавек не 21 стагоддзя, і для калі гэта кіраўнік краіны, калі гэта кіраўнік еўрапейскай краіны, гэта вось вельмі так, вось яшчэ раз гішпанскі стыд, гэта тая эмоцыя, якую грамадзяне Беларусі досыць часта гэта, здаецца, такая вельмі такая распаўсюджаная у нас эмоцыя. Бачыце, гэта у нас, вот гледзячы на ўсё гэта, і думаю, не толькі у нас, затое прапаганда, гэтыя ўсе азаронкі с этими вот гладкімі, яны ж там млеюць аж, он же глаголит истинные, и там вот просто некие, я не ведаю, там проповеди читая вот таким чином, треба записывать на скрижалях усё, что сказал. Што тут скажаш? Так, прапаганда ж яна заўсёды спрашчае. Яна хоча вось гэтыя простыя адказы на няпростыя пытанні. І прапагандысты ж яны на самой справе не хочуць прызнаваць, што мір складаны, разнастайны, што там не бывае вось гэтых простых пытанняў, што там на самой справе вось можна паглядзець з аднаго боку, можна з іншага, што вось трэба як бы адукоўвацца ўвесь час. Прапагандзе ж гэта не трэба, яна наадварот, і яна ж суадносіцца з той сістэмай улады, якая зараз у Беларусі. І вось калі там такая простая сістэма улады, і простая павінна быць сістэма прапаганды. Вось якая, я думаю, што гэтыя людзі таксама, яны ж як бы, невялікага ума, і вось на самой справе тое, што гаварыць Лукашенко, яны разумеюць, а збольшага яны і не разумеюць. Дарэчы, я хочу нагадаць, што спадарыня Ірына не толькі гендерная даследчыца, але і выдатны медыэксперт. І я вот хацеў бы звярнуць увагу на тое, што два моманта. Па-першае, як Лукашенко накінуўся на мангольскіх журналістаў, пачаў вучыць іх, як там трэба пісаць, а як і не трэба пісаць. Оказывается, крытыкаваць Россию за гэтае так званае СВО, за распальванне войны, гэта неправильно, потому что вот мы ж вот тут, понимаете ли, вообще там и Чингисхана откуда-то приплёў гісторык этот вот то самое. Але я хацеў бы пра іншае. Там выйшлі людзі на плошчу ў цэнтры Улан-Батара супраць Лукашэнкі, супраць таго, што кіраўніцтва Манголіі прымае чалавека, які датычны да вайны ва ўкраіне. Мітынг разагналі, пэўную частку людзей затрымалі. Што было б у Беларусі з гэтымі людзьмі? Мы ўсе ведаем, а іх адпусцілі праз некалькі гадзінаў, усіх гэтых затрыманых. І кажуць эксперты, што сам факт разгона гэтай акцыі яшчэ аукнецца сённяшняй правячай партыі. Безумоўна, і разагналі толькі таму, што гэта ўсё ж такі быў лідер іншай краіны, і гэта вось на міжнародным узроўні так вось як бы не павінна быць, калі вось менавіта там кіраўнік іншай дзяржавы прыязджае, а там нейкія мітынгі. Вось толькі таму гэта і зрабілі, і вось так мы бачым, што ў Манголіі гэтай дэмакратыі нашмат болей. Я думаю, зараз іміджы Беларусі, беларусаў, вось што думаюць гэтыя самыя простыя мангольцы, калі вось бачаць такога лідара, калі чуюць яго словы, які на самой справе ўсіх вось вучыць, ва ўсім разбіраецца. Здаецца, вось калі там мы вучыліся, чыталі пра таварыша Сталіна, які разбіраўся там і ва ўсякіх пытаннях, але ж гэта было у першай палове 20-го стагоддзя, думалі, што гэта ўжо ўсё перажылі, але вось калі працу над памылкамі не зрабілі, так усё гэта і паўтараецца. Мне часам нават сумна вось гэта каментаваць, бо гэта гэта такое спрашчэнне, гэта
гэта не тое, што 21 стагоддзя не варта. Гэта вось тое, што мы 100 год таму прайшлі, і мы павінны ісці наперад, але калі у улады няма ніякага вось гэтага вобраза будучыні, няма ніякіх магчымасцей яго ўбачыць, і галоўная задача толькі захаваць уладу, ну так якое будучае, тады ўсё спрашчаецца. Яна хоча, каб народ быў такім жа простым, як гэта самая улада. Тады ім будзе просто кіраваць людзьмі. Ну, а вось я думаю, што якраз наша праграма, як і ўсе іншыя праграмы незалежных медыа, гэта якраз пра веды, пра інфармацыю, пра адукацыю, паказаць, што мір не такі, якім яго, значыць, малюе зараз улада. І, ну, каб людзі разумелі, што, можа, і хацелось бы верыць там у нейкія адказы прапаганды, але на самой справе гэта не так, і менавіта журналістыка, а не прапаганда дае тую інфармацыю, на падставе якой мы можам прымаць какие-то свядомыя рашэнні. Я не ведаю пакуль што складана сказаць, таму што плюс яшчэ на мангольскай мове, якая па выніку будзе рэакцыя мангольскай прэсы на візіт Лукашэнкі ў гэтую краіну, але мы затое ведаем, якая рэакцыя на ўсё, што там было сказана, пачута і асэнсавана. Рэакцыя былога прэзідэнта Манголіі Эдбердоржа, які запосціў фото сваё з Ціханаўскай і сказаў, што вось гэта вот сапраўдная прэзідэнтка Беларусі, а вот гэтага, якога вы прымалі, яго месца ў турме, а не на прыёмах у сённяшняе кіраўніцтва Манголіі. Да. І з экс-прэзідэнтам усё добра, ён не сядзіць у вязніцы пасля таго, як ён гэта запосціў. Ну і наогул, як бы вось змена ўлады, гэта абсалютна нармальная рэч для любой дэмакратычнай краіны. Дарэчы, вы сказалі пра тое, што вот у адрозненні ад Беларусі, у той же самай Манголіі, якую там дзесьці мы лічым з-за свайго, можа быць, малай і інфармацыі недастатковай пра тое, што там адбываецца в этой краіне, там ёсць міністэрка культуры, жанчына. Але не толькі. Оказывается, вось, калі ласка, на прэзідэнцкіх выбарах у Мексіке перамагла Клаўдія Шэйнбаум. Упершыню жанчына стала прэзідэнткай гэтай краіны. Можна шмат казаць пра тое, што гэтыя выбары у Мексіке былі самыя крымінальныя, як кажуць, за ўсю гісторыю. Тым не менш, маем то, што маем, як кажуць. Жанчына прэзідэнтка краіны. І гэта сведчанне чаго? Глядзіце, тут столькі момантаў, вось пра якіх, ну, дакладна варта адзначыць. Ну, па-першае, так, Мексіка. То есть гэта таксама краіна, вось мы глядзім там на Манголію, на Мексіку, як на, не ведаю, краіны такія, якім яшчэ да Беларусі так бы ісці. І Мексіка таксама, ну, досыць такая традыцыйная і вельмі рэлігійная краіна, але вось жанчыну прэзідэнта выбралі. І паглядзіце, яна ж таксама, яе галоўнай канкурэнткай таксама была жанчына. Там было 3 прэтэндэнты, 1 мужчына і 2 жанчыны. І як бы зразумела было, што вось асноўная барацьба будзе паміж гэтымі 2 жанчынамі, і гэта, ну, вельмі так, вельмі цікава і як бы, ну, вельмі такі тренд сучасны і прагрэсіўны на самой справе. Глядзіце, там таксама хацелі пра яе сказаць, што вось, значыць, яна пратэжэ, яна вот, ну, вось такое слово прачытала у адным з медыа, што яна пратэжэ былога прэзідэнта Мексікі. Але калі мы на самой справе вось разбярэмся, яна не столькі пратэжэ, сколькі можа, ну, нават у чымсьці і вучаніца, і можа спадвіжніца гэтага чалавека. Яна на самой справе была ў яго камандзе, але яна з 2000 года менавіта ў палітыцы, у яе вялікі досвед, яна была, між іншым, і мэрам Мехіка. Мехіка – гэта сталіца, галоўны такі самы буйны горад у Мексікі, і я паглядзела, там 10 мільёнаў насельніцтва, гэта без агламерацый. Таму, ну, вось, кіраваць такім горадам таксама ёй не было лёгка. І цікава, ну, у незалежных медыа было нават пра яе кар'еру,
карані вось з Літвы, што значит, ну яна яўрэйка, у яе яўрэйскае прозвішча, вось менавіта там з аднаго боку з яе аднаго боку гэта менавіта з Літвы, вось значыць пераехалі ў Мексіку, і яна адукаваная жанчына, яна працавала фізікам, яна нават доктарка навук, яна працавала ва універсітэце і займалася менавіта энергетыкай, зялёнай энергетыкай, і вось як чалавек дасведчаны ў зялёнай энергетыцы, яна прыйшла ў дзяржаўнае кіраванне, займалася тым, што пераводзіла Мехіка спачатку на гэтую зялёную энергію, ну а потым ужо стала мэрам, а потым вось балатавалася і выйграла выбары. І таксама хацела сказаць вось пра Мексіку. Яе, значыць, яе прадшэственнік, вось гэты Лопес Абрадор, ён быў толькі адзін срок. Глядзіце, вось у Мексікі прэзідэнт можа толькі на адзін срок выбірацца. Ну, запар. Можа, потым яшчэ, але вось 6 год, адзін срок, а потым гэта павінен быць хтосьці іншы. І гэта таксама, ну, вось так, такі прыклад, што не трэба трымацца за ўладу, што вось ты ведаеш, што у цябе будзе адзін срок, 6 год гэта, ну, досыць доўга, і ты потым павінен гэту ўладу перадаць. Гэта вось абавязкова. Але цікава, што яе канкурэнткай была таксама жанчына. Вось, між іншым, вы таксама мне задаеце такія пытанні, што, ну, як быццам ва ўсіх жанчын адзіныя цалкам адзіныя інтарэсы. А вось былі дзве жанчыны, якія ішлі на выбары як галоўныя канкурэнткі. Цікава, што яны аднаго ўзроста, значыць, вось і адной, і другой 61 год, але яны ішлі ад розных партый і з рознымі праграмамі. І вось тая, што перамагла Клаўдія Штейнберг, яна, значыць, ад левай кааліцыі, ну, я ж сказала, яна і з універсітэтам была звязана, яна вось як навукоўца, яны хутчэй больш такія левыя, а яе, значыць, канкурэнтка гэта, яна бізнес-вумен, яна была вельмі паспяховай прадпрымальніцай, яе таксама вось на сусветным узроўні адмечалі як вось такую вельмі паспяховую прадпрымальніцу, яна была ў Сенаце, і яна ішла, ну, не толькі ад правых, там была такая змешаная кааліцыя, але яна шла з іншай праграмай, так, вось, менавіта злачынства, крымінал, гвалт, гэта галоўныя праблемы, і яны по-разнаму, зусім по-рознаму прапаноўвалі гэтыя праблемы вырашаць. Вось тая, хто перамагла, яна як бы рабіла стаўку на народную еднасць, на тое, каб, значыць, ну, вось займацца прафілактыкай злачынстваў, а та, якая не перамагла, яна якраз прапанавала, каб было больш паліцыі, каб паліцыі плацілі больш, каб было больш суддзей, пракурораў, каб там яшчэ адну турму вялікую адкрылі і гэтак далей. Але вось перамог такі больш чалавечы падыход. Так, ну, увогуле параім гэтай новаабранай прэзідэнткі поспехаў на яе пасадзе, а я... І яшчэ вось... Выбачайце, што вас, значыць, перабіваю. Правільна, зараз гэта вельмі небяспечна займацца палітыкай у Мексіцы. І вось менавіта вось усе гэтыя ўзровень злачынстваў там вельмі высокі. Але глядзіце, жанчыны не пабаяліся гэтым займацца. Вось там, ну, на самой справе гэта вельмі рызыкоўна. Але вось як бы яны гэтым займаюцца і хочуць вырашаць праблемы. Ну і яшчэ раскажу параі, ну, не, каб все было ў іх атрымалася і было добра. А я б хацеў параіць лукашэнкаўскім прапагандыстам, якія, як любіць заўважаць слушна вельмі Александр Фрыдман, апошнім часам яны вельмі так хваравіта рэагуюць на габрэйскую кроў у тым ці іншым палітыцы, і ўвогуле как бы такі антысемізм вельмі так добра ў іх там распаўсюджаны. Так што глядзіце, што адбываецца. І тут вот Мексіка, і ў Бразіліі нешта не тое, і Зеленскі. Вы паглядзіце, хто там каля Лукашэнкі. Звярніце ўвагу на Шеймана. Загавар гэты еврэйскі, ён
Ох, Вальфович таксама вельмі такая подозрительное прозвішча, я б сказаў. Ну, прапагандысты вельмі любяць вось усе гэтыя тэорыі захавараў, таму так, для іх гэта цікава. Ну, таму я і падказваю. Звярніце ўвагу. Звярніце, Шейман, ну, не просто так ён там круціцца. Давайте вернемся сапраўды да Беларусі, але праз такую прызму. 1 чэрвеня адзначаецца ва ўсім свеце, адзначылі ўжо і сёлета акурат такі дзень абароны дзяцей. Акурат вот напярэдадні з'явілася такая інфармацыя, пакуль яна яшчэ такого афіцыйнага пацверджання не атрымала, але прагучала, што у Беларусі хочуць зменшыць узрост сексуальнай згоды. Ці як это правильно называется? Правильно вы назвали, так. І с аднаго боку вы звярнулі ўвагу, калі мы з вами гаварылі пра этую тэму, што ва ўсім свеце наадварот гэты ўзрост падвышаюць, а ў Беларусі зніжаюць. І здавалася б, чаму? Я, можа быць, канспіралагічныя версіі высоўваю, але слухаючы пра тое, колькі розных крымінальных спраў супраць чыноўнікаў педафілаў у Беларусі было, і колькі даходзяць чуткі, наколькі там распаўсюджаная гэтая з'ява ў розных там сілавых структурах, не толькі, але вот сярод гэтых вось структураў, і думаецца, дзеля чаго гэта робіцца? Но тут на самой справе такой клубок праблем, што тут вельмі пра шмат трэба гаварыць, і не толькі можа і маёй кампетэнцыі тут будзе тут яшчэ трэба кампетэнцыі тых людзей, якія займаюцца непасрэдна правамі дзяцей, бо гэта вельмі такая сур'ёзная і глыбокая плынь. Але што бачу я на самой справе? Пакуль гэта толькі чуткі, пакуль нічога не прынята, але мы ведаем, што ў Беларусі штосьці прыняць можна вельмі так хутка і без аніякіх грамадскіх дыскусій. Вось у нас можна проста паставіць грамадства перад фактам, што вось зменены такі закон, там альбо прыняты такі закон і гэтак далей. Таму гэта небяспечна. Так, значыць, у нас ёсць у Беларусі ёсць гэты ўзрост сексуальнай згоды 16 гадоў. Ён і для дзяўчат, і для хлапцоў. Гэта ўзрост, з якога моладзь можа уступаць у сексуальныя кантакты з людзьмі, і калі гэтыя людзі старэйшыя за 18 год, то ім нічога за гэта не будзе. І вось часта думаюць, што калі хочуць зменшыць сексуальны ўзрост, што гэта, такі сучасны тренд, быццам моладзь там уступае ў сексуальныя кантакты зараз рана, і што, значыць, не трэба не тое, што ім перашкаджаць, але што вось трэба глядзець на рэальнасць, але гэта не так. На самой справе не гэта зусім галоўны аргумент, калі хтосьці прапаноўвае зменшыць сексуальны ўзрост, бо на самой справе гэта зменшэнне сексуальнага ўзросту, гэта прамы шлях для злоўжывання дарослымі людзьмі вось гэтымі падлеткамі. На самой справе, калі нават уступаюць у інтымныя адносіны, не ведаю, 15гадовыя паміж сабой, то ніякай крымінальнай адказнасці тут няма. А вось калі, напрыклад, 20гадовы мужчына уступае ў сексуальныя кантакты з 15гадовай дзяўчынай, тады ён вось зараз павінен адказваць па закону. І калі мы хочам калі дзяржава хоча зменшыць гэты сексуальны ўзрост, то яна на самой справе хоча, каб было больш магчымасцей у дарослых мужчын менавіта вось карыстацца гэтымі дзяўчатамі. Гэта першае, і па-другое, тады у іх будзе значна больш добрая статыстыка. Бо вось гэтыя педафільскія, значыць, злачынства, там амаль палова. Палова гэта менавіта вось калі людзі уступалі ў сексуальныя стасункі з тымі падлеткамі, якія не дасягнулі ўзроста сексуальнай згоды. І гэта на самой справе важная праблема. Там вось была у незалежных медыа была вось апублікаваная ссылкі на артыкул вось гэтага выкладчыка
гэтай міліцэйскай акадэміі, які вось менавіта з такой прапановай і як бы звяртаўся. І вось я вельмі уважліва прачытала увесь гэты артыкул. Не толькі тое, што напісалі беларускія медыа, а сам гэты артыкул. І вось там няма аргументаў, няма ніякіх міжнародных аргументаў, а тыя, што ёсць, яны наадварот не адпавядаюць рэчаіснасці. Ну, напрыклад, вось ён напісаў, што там толькі там некаторая частка краін, значыць, там узрост сексуальнай згоды гэта 16 гадоў. На самой справе ў Еўропе гэта норма, значна больш краін, у которых менавіта 16 гадоў, чым нейкія іншыя лічбы, але ёсць і 15, ёсць 17, ёсць нават 18, але менавіта норма вось 16 гадоў. Але вось, напрыклад, ён прыводзіў прыклад Гешпаніі, што в Гешпаніі як быццам 12 гадоў узрост сексуальнай згоды. Ну, я полезла шукаць гэтую інфармацыю. Такі ўзрост быў недзе ў 50-х гадах, потым ён некалькі разоў пераглядаўся і менавіта ў бок павышэння. І зараз у той жа Гешпаніі тыя ж самыя 16 гадоў. Бо гэта і ёсць абарона дзяцей вось менавіта ад карыстання дарослымі мужчынамі, якія як бы гэтага хочуць. То есть дзядзечкі ў пагонах вельмі добра умеюць маніпуляваць на сваю карысць. Безумоўна, што вось гэта робіцца і для статыстыкі, і для сваіх вось асабістых інтарэсаў. Што, канешне, давайте мы, значыць, знізім гэты ўзрост, тады гэта будзе як быццам нармальна, і, значыць, зробім выгляд, што вось такая, значыць, зараз моладзь, што ім гэтым хочацца займацца, ім гэтым цікава займацца і гэтак далей. Але тут таксама, калі б у школе былі вось гэтыя урокі сексуальнай адукацыі, то, канешне, падлеткі бы разумелі, што як бы, што ў іх ёсць межы, што ніхто не можа прымушаць іх уступаць у інтымныя стасункі, што нават калі там у вас каханне і, значыць, там твой, я не ведаю, сябра на некалькі гадоў за цябе старэйшы, ён не мае ніякіх правоў, значыць, прымушаць цябе уступаць у гэтыя кантакты. Вы можаце як бы паказваць свае каханне там, ну не ведаю, цалуючыся, гуляючы за ручку і гэтак далей. Бо ўсё ж таки, ну, для 14-гадовай дзяўчыны уступаць у сексуальныя адносіны, ну, з 20-гадовым альбо там 25-гадовым гэта ненармальна. А у гэтым артыкуле вось гэтага міліцэйскага выкладчыка, ну вось менавіта такія аргументы прыводзіліся, што нават там і, значыць, і бацькі добра ставяцца, калі, значыць, у іх 14-гадовая дачка, а яна сустракаецца з 20-гадовым, бацькі ведаюць, што, значыць, у іх там ёсць інтымныя стасункі, але яны кахаюць адзін аднаго, і, значыць, потым гэта будзе, значыць, вяселле. Ну, мне здаецца, што гэта як бы, ну, не зусім так. І яшчэ я на што звярнула ўвагу, што вось у гэтым артыкуле было вельмі шмат спасылак на нейкія грамадскія дыскусіі, на нейкія экспертныя дыскусіі, што вось як бы, ну як бы даўно ўжо на гэтую тэму як бы ўжо ўся Беларусь гаворыць. Але ў спісе літаратуры ніякіх крыніц, дзе былі б гэтыя дыскусіі, нічога гэтага не было. Ну і наогул я ні разу ў жыцці пра такія дыскусіі не чула і нічога пра гэта не ведаю. І вось тое, што штосьці дзяржава хоча рабіць для сябе, без усялякіх грамадскіх дыскусій, і рабіць гэта вось менавіта вось якабы пад шыльдай абароны дзяцей, ну гэта нават не прапаганда, гэта ўжо зусім як бы тое, чаго не павінна быць. І вось добра, што як бы журналісты гэта знаходзяць, пра гэта пішуць, пра гэта гавораць, бо ну тут ёсць пра што гаварыць. Атрымліваецца, ну то есть вот я просто не разумею логікі, вот які сэнс, вот для чаго гэта робіцца, то есть сапраўды ёсць нейкія звыш мэты, ну кшталту таго, што мы зараз уводзім абмежаванне для ІП,
А гэта ж для карысці пойдзе. Так і тут вот для так, будзе як быццам меней таких злачынстваў. Гэта па-першае, то есть не будзе таких лічбаў, ведь на самой справе лічбы такія вельмі высокія, менавіта вось у злачынствах супраць полавай недатыкальнасці дзяцей. Зараз вельмі апошнія гады вельмі высокія лічбы. І калі, значыць, знізіць узрост сексуальнай згоды, то тады лічбы будуць лепей. Ну і яшчэ раз, вось мы як бы гаворым пра дзяцей наогул, пра падлеткаў наогул, але мы разумеем, што значная большасць выпадкаў гэта калі маладая дзяўчына, якая вось не дасягнула гэтага ўзроста, будзе мець гэтыя стасункі з дарослым мужчынам, не наадварот. Калі гэта наадварот, то гэта выключэнне з вось агульнага правіла. І тады вось гэтыя 20-25гадовыя, у тым ліку тыя, якія ў войску, якія ў міліцэйскіх структурах, яны як бы ўжо не будуць злачынцамі тады, яны не будуць крымінальнікамі. То есть гэта як быццам будзе вось па ўзаемнай згодзе. Але гэта безумоўна не так. І безумоўна, 14гадовыя вось без усялякай сексуальнай адукацыі, і мы ведаем, што і ў сем'ях мала дзе гэта бацькі з падлеткамі абмяркоўваюць. Гэта не будзе свядомым выбарам гэтых падлеткаў. Ведаеце, вы неяк так абмяжоўваеце как бы ўзростам 20-25гадовыя, там можа быць там вот хлопцы-юнакі там з міліцэйскай акадэміі там ці там малодшыя лейтенантікі. Гэта безумоўна дрэнна, і гэта безумоўна крымінальная справа, але яшчэ больш ганебна і злачынна, калі вось такіх дзяцей падлеткаў будуць выкарыстоўваць дзядзькі за 50-60, але з вялікімі пагонамі, зоркамі на пагонах, і з вялікімі у вялікіх скураных крэслах у вялікіх кабінетах, якія сядзяць і зараз маюць магчымасць вот так вот займацца сваім гэтым слабасцям, патакаць такім чынам. Згодная з вами, цалкам з вами згодная. Наогул мы уже з вами гаварылі, што вось гэтае слово педафіл на самой справе мы не разумеем яго сэнса. На самой справе гэта медыцынскі тэрмін, які вось, значыць, абазначае людзей, якія на самой справе маюць вось гэтую хваравітую цягу менавіта да дзяцей і падлеткаў. Але у нас, на жаль, уступаюць у інтымныя кантакты з дзецьмі і падлеткамі людзі, як быццам абсалютна нармальныя з медыцынскага пункту гледжання. Але для іх гэта лёгка, бо дзеці, на жаль, гэта лёгкая дабыча для іх. Ім хочацца чагосьці такога новенькага, чагосьці цікавенькага. І калі яны разумеюць, што ім за гэта хутчэй за ўсё нічога не будзе, вось яны гэтым і займаюцца. То есть гэта не тыя людзі, якія на самой справе іх, дзякуй Богу, не шмат, яны пакутуюць на псіхічнае захворванне і як бы не могуць там гэтага не рабіць. Гэта у большасці, у значнай большасці вось звычайныя людзі, якія маюць уладу і як бы спадзяюцца на сваю беспакаранасць. Давайте на завяршэнне нашай сённяшняй размовы закранем яшчэ одну тэму, нашу любимую апошнім часам, гендерных квот. Глядзіце, можна по-рознаму ставіцца да гендерных квот. Вы тут папракнули, што у нас тут неяк больш было тых, хто супраць гэтых квот выступаў, але я пра іншае. Калі склаліся спісы, то ў прынцыпе іх прывялі ў адпаведнасць з патрабаваннем 40%, каб было дзяўчын недатычна мілітарных спісаў. Выканалі добра, але прайшло галасаванне. І што мы маем зараз па выніку, які гендерны складнік у выніковым складзе каардынацыйнай рады? Усяго выбралі 80 чалавек, і вось не памятаю, 31 альбо 32 сярод іх жанчыны. Гэта значыць, што 40%, вось якіх трэба было, вось гэтыя 40% мы зараз бачым і ў каардынацыйнай радзе.
Ну гэта быў першы такі опыт, першы раз такое было, і я згодная адразу скажу, што былі там нейкія праблемы у тым ліку такія бюрократычныя з гэтымі гендернымі квотамі, але ўсё ж таки вот так вот спадарыня Роза Турарбекова, бюрократычныя праблемы былі. Ну там былі бюрократычныя праблемы не толькі пра гендерныя квоты, напрыклад, пра тое ж прозвішча Аліны Коўшык. Ну вось таксама мне здаецца, глядзіце, гэта ж таксама гендернае пытанне. Хто мяняе прозвішчы перш за ўсё? Мяняюць жанчыны менавіта. І вось прозвішча, пад якой мы ведаем жанчыну, можа не адпавядаць таму прозвішчу, якое ў яе ў пашпарце. І ў мужчын такіх праблемаў, ну, калі і будзе, то толькі ў якасці выключэння. А ў жанчын такое бывае вельмі як бы часта. Таму не толькі гендерныя квоты, вось тыя самыя прозвішчы, якія вось фармальна ведь могуць мяняць і мужчыны, калі яны ўступаюць у шлюб. Таксама ж няма ніякіх як бы пярэчанняў, няма ніякіх бар'ераў. Але мяняюць там у 90% жанчыны, і менавіта вось у іх таксама потым нейкія бюрократычныя праблемы ўзнікаюць. Але глядзіце, мне здаецца, што вось былі 4 фракцыі, якія ўзначальвалі жанчыны. 3 з іх прайшлі. Ну, гэта вельмі добры паказчык. Напрыклад, я паглядзела па фракцыях канкрэтна, вось як бы ухвалю фракцыю спадара Латушкі, у яго на самой справе 50/50. Вось, значыць, 14 мужчын, 14 жанчын, як бы вось так яны і прайшлі. Паглядзела ў іншых, ну, у некаторых было там, умоўна кажучы, 6 мужчын, 2 жанчыны, але гэта, ну, таксама ў рамках гэтых квот я за тое, каб можа прымяняць гэтым разам не праграму максімум, а праграму мінімум. Ну, можа, хтосьці, як заўсёды, там не вельмі сябе праявіць, не ведаю, але я думаю, што гэта не толькі ў дачыненні гендеру мы можам сказаць. Калі вось новы састаў у данным выпадку каардынацыйнай рады, хтосьці будзе вельмі актыўным, хтосьці будзе зусім неактыўным. Ну, так заўсёды бывае. Але вось тое, што далі такі добры прыклад маладым жанчынам, і вось мы таксама ж з вами гаварылі, што вось гэты моладзевы наступ, там наадварот, там было значна больш жанчын маладых, чым мужчын. Там, можа, было добра, што квота, што і мужчыны тады папалі, а калі б не было квоты, можа, там толькі адні жанчыны бы і прайшлі. І гэта таксама вось паказчык таго, што сучасныя маладыя жанчыны, яны актыўныя, яны хочуць быць у палітыцы, ну давайте дадзім такую магчымасць. А з іншага боку, мы тады падумаем, а чаму вось маладыя жанчыны ахвотна ідуць у палітыку, а там больш такія дарослыя, больш сталыя жанчыны ўжо так не ідуць. Можа, на самой справе ім штосьці перашкаджае, і калі гэта перашкаджае, ну што тады грамадства можа зрабіць, каб такіх перашкод было меней. Таму мне здаецца, што ўсё ж такі, не гледзячы на ўсе складанасці, гэта было правільнае рашэнне. Яно прайшло, ну як заўсёды, ну з нейкімі пацерямі, але ўсё ж такі, ну такімі ў рамках некага такога нармальнага стану. Таму паглядзім, давайте пажадаем ім усім поспеху, каб яны, можа, раскрылі тое, што самі не ведалі, што ва ў іх ёсць. Я думаю, можа, вось нейкія жанчыны да гэтага нават і не думалі, што яны могуць рэалізаваць сябе ў палітыцы. А калі вось такая магчымасць узнікла, ну, яны паспрабуюць і вельмі, як бы, спадзяюся, што ў іх атрымаецца. Я таксама вельмі спадзяюся, што ў іх атрымаецца, бо вельмі хочацца, каб сапраўды не дзеля праформы уносілі ў спісы, потым людзі траплялі, дзеля праформы сядзелі на мерапрыемствах, калі ім гэта насамрэч не цікава. А калі цікава, калі гэта сапраўды тое, што яны хочуць рабіць, то это толькі за.
Так, але нават калі можа ім было яшчэ спачатку гэта і не так цікава, я вось пра тое, што гэта ж бывае не толькі з гендерам. Мы ж знаем вельмі шмат прыкладаў, калі кагосьці запрашаюць кудысьці не потому, што гэтаму чалавеку цікава, альбо ён там вельмі патрэбен, а для нейкай можа іншай квоты, можа каб там былі прадстаўнікі, не ведаю, там нейкага ўзросту, альбо можа там з нейкімі заслугамі і гэтак далей. Але яны могуць по-рознаму сябе праяўляць. Есть тыя, каго ўзялі як бы для праформы, а чалавек вельмі шчыруе і вельмі як бы плён прыносіць. Таму гэта вось яшчэ раз гендерам гэта не толькі пра гендер. Гэта пра тое, што вось вы размаўлялі са спадаром Цыганковым пра роўнасць. Вось мне здаецца, што вельмі добра, каб былі роўныя магчымасці. Зразумела, што яны заўсёды не будуць абсалютна рознымі, але ўсё ж такі грамадства і дзяржава павінны прыкладаць намаганні, каб у людзей былі больш-менш роўныя магчымасці. І вось тады мы ўжо можам чакаць рэзультатаў. Але калі у людзей няма роўных магчымасцей, так тады якія мы можам рэзультаты ад некаторых груп як бы і чакаць. Ну што ж, на этой пазітыўнай ноце пра роўныя магчымасці для ўсіх мы сёння і завершым нашу размову і сустрэчу з гендернай даследчыцай Ірынай Сідорскай. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся. Ну і не закранули тэму прайдаў. Але ўвесь чэрвень гэта месяц менавіта годнасці, гонару ЛГБТ плюс квір людзей. Значыць, будзем пра гэта гаварыць у наступных перадачах. Ну так, а то так і атрымалася нейкім дзіўным чынам, што чэрвень гэта такі месяц прайд-марафон, фактычна можна сказаць. Не толькі так, гэта менавіта месяц прайду, месяц гонару, а чаму ў чэрвені я тады ў наступны раз раскажу. Вось там усе таямніцы нам спадарыня Ірына і выкладзе, і раскажа. Хадзіць нам туды, вось, як там правільна называецца, белыя цізгендерныя там мужчыны, да, вельмі добра, калі белыя цізгендерныя мужчыны таксама, значыць, сваёй прысутнасцю на гэтых прайдах паказваюць, што яны за роўныя правы для ўсіх сацыяльных груп. Да, у тым ліку і для белых цізгендерных мужчын. Дзякуй вялікі. Ірына Сідорская, Зміцер Лукашук. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся, калі для вас гэта бяспечна, і каментуйце.